Шановні господарі і господарині, нація переживає катастрофічний період своєї історії. Після короткого бляску надії на життєвлення довгочеканої суверенності і державності, можливості розумно господарити на своїй Богом даній землі, нація зазнала лютий посттоталітарний синдром. Зрештою, так чи інакше, цей синдром уластивий усім былим соціалістичним державним утворенням. Во всіх былих соцкраїнах однакові хвороби, хіба що з поправкою на глибиню проникнення у національний організм того жахливого віруса, який недавно ще звався розвитим соціалізмом. По сутності, це усеагульний тотальний вірус, від якого не застереглася ні економіка, ні політика, ні культура, ні масова людська психологія. Навіть фізіологія людей, заражених їм, скривала патологічні зміни, як це яскраво засвідчив повсюдний екологічний кризис, де особливо Чорнобильська катастрофа. Але у відрізнення від інших націй, які з різною мірою поспіховості вибираються з соціалістичної пастки, білоруси опинулися на опошній межі етнічного виживання. Коли влічить специфічні, історичні та політико-економічні умови існування нашої нації, де робиться зрозуміло, іначе і не могло бути. Дуже несприяльні умови були у нас не десятигодді, сотні років. Видовочно, що згубні наступства цієї несприяльності неможливо ліквідувати за короткий час. Справа, як перебудова певного громадського ніколи не відбувалася гладко, завжди бувала від громадських висілків, ахвяр, атомів. Мабуть, в певній мірі відноситься і до такої лічної формації, як азіатсько-большевицький змін, який тепер виходить на єврокапіталізм. Чоловічство не має жодного опиту такої перебудови, навіть кілька-небудь розпрацьованих теорій того надто тяжкого і конфліктного процесу. Натурально, що в таких воронках самый доступный метод перебудовочного процесса во всех, без выключения былых соцкраинах, стал метод спроб и помылок. Згаданий процесс ускладняется значной раскиданностью конкретных умов, розністю ментальності у націю, неровністю їх економічних потенціалів, неодноліковістю громадської активності і політичної волі громадства до ефективних кардинальних змін. Тое все елементарне і, мабуть, не потребує серйозної розмови. Серйозного клопоту потребує інше. Справа в тим, що, опроч усього, існує і навіть резко активізується шалене супротивлення консервативних, а то і реактичних сил, для яких декомунізація, демократизація і особливо нечеканий для їх росту національного руху означає катастрофічну поразу їхньої ідеології, Кончатковая здавалася б могутною узброєною до зубов імперію, апошньою імперію у світі. З її погибелью вони страчують усе. І матеріальні сродки, і владу, і сподіванку на сусвітню революцію, пануванням усім світом. Що й казати, гублять їм є що. Давно минулися часи, коли пролетаріат не мог стратити нічого, апроч своїх ланцюгов. Але вони не хочуть позбавлятися нічого, навіть не згодні поділити з ким-небудь хоч би часточку влади на справедливо-демократичних початках. Тому вони тепер, зрештою, як і завсюди, використовують усі доступні їм сродки. Знешне реформуються, переименовуються на компрадорський капітал. У пошуках політичного опірища апелюють до різних політичних осередків, від айчинних люмпенів до міжнародних інтелектуалів. Вони використовують усе, озброєні мафіозні груповки, сусвітні структури і навіть у демагогічних метах прави чоловіка. Але найбільша їх ставка на нашу індиферентність, на слабутую білоруську рахманість. Україні з ослабленою ментальністю видатніша для їх можливість подорвати моц національної ідеї, заполохати громадство жахами Карабаха, Придністров'я, Югославії, ефектно апелюючи до недавнього соціалістичного минулого з його одним ідеалом танною вареної ковбасою. Іде свідома і метанакерована дискредитація таких
самокаштовных паняццяў, як свабода, сувереннасць, дэмакратыя. І што ім удаецца. Усё ж яны знаўцы пралетарскай псіхалогіі, асабліва яе люмпенскай часткі. І цяпер, калі не ўдалося панішчыць нацыю цалкам, дарэшты дэнацыяналізаваць яе рэпрэсіўнымі спосабамі, яны дамагаюцца зрабіць тое эканамічнымі сродкамі. Найбольшая іх перашкода на гэтым шляху ненавісны для іх нацыяналізм карэнныя нацыі, у барацьбе з якім ім няблага дапамагаюць некаторыя ліберальна-дэмакратычныя адэпты, усе гэтыя ідэолагі сацыяльнай справядлівасці, панславізму, нацыянальнай згоды, для якіх беларускі нацыяналізм з'ява сакраментальная, у той час як расійскі цалкам апраўданая, мэтазгодная, амаль сакральная з'ява. Захаваныя ў ранейшым выглядзе органы савецкай улады як легітымны інстытут камунізму вядуць шырокамаштабны наступ на нясмелыя партыі. Ва ўсіх частках нядаўняй імперіі ідзе паспяховае паляванне на выбраных народам прэзідэнтаў. Дзе-колечы гэтае паляванне прынесла плён на чарзе Беларусь. Станіслав Шушкевіч стаў для іх няўгодны не ў сувязі з падпісаннем ці непадпісаннем пагаднення з Расіяй, і нават не тады, як апеляваў у гэтым пытанні да рэферэндуму. Ён выклікаў іх варожасць адразу, як стаўшы старшынёй Верхоўнага Савета, узышоў на трыбуны і загаварыў па-беларуску. Яны па-беларуску не гавораць, не разумеюць і не прымаюць нічога беларускага, нават калі гэта дзяржаўны герб або дзяржаўны сцяг. У іх свой герб і свой сцяг, свая вера і ідэалогія, у якой беларускасці няма месца. Не прабыўшы і 2 год у стадзе сувереннасці і адчуўшы сваю поўную няздольнасць будаваць яе дзяржаўнасць, яны раптам памкнуліся назад, мілую іхняму сэрцу імперію. На вялікі жаль, той імперія не аказалася на ранейшым месцы, яна разбурылася, і адным з 3 яе разбуральнікаў быў, на іх думку, кіраўнік вышэйшага органа беларускай улады. Хіба яны могуць дараваць такое? Усё тое надта банальна, і, можа, пра яго не варта б гаварыць доўга, калі б ад таго не залежала так многа. У нашым выпадку залежыць лёс нацыі. Вядома, што адбываецца на Беларусі, ёсць свае аб'ектыўныя, незалежныя ад нацыі прычыны, шмат якія можна адолець толькі з цягам часу у супольцы з еўрапейскай садружнасцю, запірышчам на сусветную дэмакратыю і яе выпрабаваныя ў стагоддзях ідэі. Але ёсць немала прычынаў і заганаў, уласцівых толькі нам, беларусам. І адна з такіх прычынаў – неадэкватны часу ўзровень нашай нацыянальнай свядомасці, гэтай самай прыярытэтнай колькі-небудзь шчаслівай будучыні. Маючы хоць нейкія зачаткі нацыянальнай самабытнасці, мы яшчэ можам на штосьці разлічваць. Страціўшы ж яе, нацыя страчвае ўсё. Нацыю спасцігае нябыт, лёс гістарычных велетаў альбо яцвягаў. Увесь драматызм моманту заключаецца, аднак, у тым, што адказнасць за лёс нацыі цалкам кладзецца на нас, цяперашнія пакаленні беларусаў. Каб не здарылася найгоршага, нацыя павінна змабілізаваць усю сваю духоўную патэнцыю, матэрыяльныя магчымасці і намагчыся на амаль немагчымае. Трэба заўжды памятаць, што наша справа святая, Бог з намі. Мы баронім спрадвечную справу продкаў, сябе, жыццё наступных пакаленняў. Мы хочам жыць разам з агульначалавечай сям'ёй, не варагуючы ні з кім, не варагуе з намі. Мы не камуністы-інтэрнацыяналісты, не навязваем іншым чужых ідэй, не захопліваем чужыя землі, даволі сваёй агілы, мілай нашаму сэрцу, ласкавай і няшчаснай Беларусі. Дзякуй за увагу.